У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў аўторку 23 ліпеня. У студыі працуе Александр Баразенко і вось галоўныя падзеі дня на гэты час. Афіцыйная Варшава і Менск вядуць непублічныя перамовы пра вызваленне палітычнага вязня Анджэя Пачобута. Пра гэта паведамляе Радыё Z са спасылкаю на свае дыпламатычныя крыніцы. Паводле іхнай інфармацыі, перамовы ідуць на ўзроўні чыноўнікаў ніжэйшага звяна МЗС і консульскай службы. Адзін з аргументаў польскага боку – магчымае поўнае закрыццё грузавога руху на мяжы. Раней у інтэрв'ю гэтай жа радыёстанцыі намеснік міністра замежных справаў Польшы Анджэй Шэйна назваў умовы аднаўлення дыялогу з рэжымам Лукашэнкі. Спыніць гібрыдныя атакі на мяжы, вызваліць палітвязняў і выдаць мігранта-забойцу польскага жаўнера. Паводле польскіх СМІ, выкананне гэтых умоваў можа стаць падставаю для перамоваў наконт адкрыцця раней зачыненых пунктаў пропуску на польска-беларускай мяжы. Выбух пад Менскам, за які грамадзяніна Нямецчыны Рыка Крыгера асудзілі на смяротнае пакаранне, мог быць спланаваны лукашэнкаўскімі спецслужбамі. Пра гэта ў сваім тэлеграм-канале заявіла супольнасць чыгуначнікаў. Тое, што падмурак прысуду Крыгеру пакладзены эпізод выбуху на чыгунцы, распавяла прапагандыстка дзяржаўнай газеты СБ «Беларусь сегодня» Людміла Гладкая, якая прысутнічала на закрытым працэсе. У сваім матэрыяле яна нават паведаміла некаторыя дэталі паседжання, планы Крыгера і наступствы выбуху на чыгуначнай станцыі Азярышша летась у лістападзе. Аднак паводле супольнасці чыгуначнікаў не ўсё так адназначна з версіяй Гладкай. Шмат якія моманты не супадаюць у часе. Супольнасць чыгуначнікаў мае іншую інфармацыю пра магутнасць выбуху і ягоныя наступствы. Смяротны прысуд Крыгеру 19 ліпеня вынес Олег Лапека, намеснік старшыні Менскага абласнога суда. Вярнулася на радзіму, атрымала 6 гадоў калоніі. Не дапамагла нават даведка ад КДБ пра сплачаную, так бы мовіць, кампенсацыю за данаты. 38-гадовая айцішніца Наталя Левая працавала і жыла ў Польшы, але пастанавіла звольніцца і вярнуцца дадому. Як распавядае наша Ніва, знаёмыя адгаворвалі жанчыну ад паездкі ў Беларусь. Аднак тая казала, што моцна сумуе без радзімы, ды ўжо заплаціла ў кратным памеры за данаты ў 2020 годзе. Нават мае адпаведную паперу ад КДБ. Наталю затрымалі на мяжы, а на судзе яе вінавацілі паводле 3 артыкулаў: фінансавання вайны, экстрэмісцкага фармавання і экстрэмісцкай дзейнасці. Паводле пракуратуры, Левая перавяла на банкаўскія рахункі так званых экстрэмісцкіх фармаванняў, у тым ліку палка Каліноўскага, амаль 4,5 тысячы рублёў. Судовы працэс над жанчынай завяршыўся 17 ліпеня. Акрамя 6 гадоў калоніі, Наталя мусіць заплаціць 40 тысяч рублёў штрафу. Крыху больш за 8 месяцаў прапрацаваў другі энергаблок беларускай атамнай станцыі ў Астраўцы і ўжо закрываецца на планава-папераджальны рамонт. Пра гэта паведамляе тэлеграм-канал Мінэнерга. Ужо з гэтай пятніцы, 26 ліпеня, там маюць распачацца адпаведныя працы. У міністэрстве патлумачылі, што правядзенне штогадовага рамонту – сусветная практыка. Ён мусіць адбывацца на ўсіх энергаблоках, каб забяспечыць надзейную працу абсталявання і тэхналагічных сістэмаў. Таксама плануюць замяніць адпрацаванае ядравае паліва. Новае паліва ўжо на станцыі і прайшло кантроль. Рамонт будуць праводзіць беларускія і расійскія адмыслоўцы. Лукашэнкаўскі следчы камітэт распачаў спецыяльнае вядзенне ў дачыненні актывіста і блогера Антона Матолькі. Яго абвінавачваюць у нібыта здзяйсненні злачынстваў, якія падпадаюць пад санкцыі ажно 13 артыкулаў крымінальнага кодексу. Сярод іх, напрыклад, змова або іншыя дзеянні, учыненыя з мэтай захопу дзяржаўнай улады, масавыя беспарадкі, знявага Лукашэнкі ды іншае. Матольку прапанавалі вярнуцца ў Беларусь і з'явіцца ва ўпраўленне следчага камітэту Гарадзенскай вобласці. Нагадаю, што практыка завочных судоў, гэтак званае спецыяльнае вядзенне, выкарыстоўваецца лукашэнкаўскімі судамі ў дачыненні апанентаў рэжыму, якія перабываюць па-за межамі краіны. У беларускай сталіцы павялічыць колькасць месцаў, дзе нельга будзе ездзіць на электрасамакатах. Таксама плануецца знізіць іхную максімальную хуткасць на амаль 50 менскіх скрыжаваннях. Паводле дзяржаўтаінспекцыі, у лік зонаў, дзе будзе забаронена перамяшчацца на электрасамакатах, увойдуць не толькі паркі, але і вуліцы, а таксама папулярныя пешаходныя месцы з высокай інтэнсіўнасцю руху ў летні перыяд. У Менскім парку чалюскінцаў ужо забаранілі ездзіць на шэрэнгавых электрасамакатах. Чакаецца, што найбліжэйшым часам аналагічная забарона пашырыцца і на парк Горкага.
Б'юць па лагістыцы акупантаў. Раніцую атаку беспілотнікаў зазнала расійская партовая інфраструктура. У выніку удару па пароме ў порце Каўказ у Краснодарскім краі загінула одна асоба, і яшчэ 5 атрымалі раненні. Порт Каўказ сярод іншага забяспечвае Керченскую пераправу, што звязвае Расею з акупаваным Крымам. Усяго, паводле звестак расійскага Мінабароны, ноччу і раніцаю было збіта 25 беспілотнікаў. 21 дрон падбілі над акупаваным Крымам і акваторыяй Чорнага мора. Яшчэ па 2 у Белгародскай і Бранскай вобласцях. Тым часам улады Сумскай вобласці ўкраіны паведамілі пра начны авіаудар расейцаў па тэрыторыі Шосткінскай грамады. Паводле папярэдніх звестак абышлося без ахвяраў. Чарговы збіты расійскі самалёт. Зенітнікі групы войскаў Хортыца падзяліліся кадрамі сённяшняга знішчэння расійскага штурмавіка Су-25 на пакроўскім кірунку фронту. Без каментара. – 2024 року. Позиція. Ракета пішла за ціллю. Горить! Я бачу, що літак горить. Єсть, підбили. Давай, уходимо. Рада Еўразвязу адмовілася праводзіць нефармальную сустрэчу кіраўнікоў міністэрстваў замежных справаў і абароны краінаў супольнасці ў Будапешце. Паседжанне мае адбыцца ў Брусэле. Такую пастанову прыняў у выніку кіраўнік еўрапейскай дыпламатыі Жозеп Борэль. Паводле палітыка прычынаю пераносу стала пазіцыя Вугоршчыны адносна сітуацыі ва ўкраіне, бо Будапешт падрывае адзінства вонкавай палітыкі Еўразвязу. ЕЗ негатыўна адрэагаваў на турне вугорскага прэм'ер-міністра Орбана ў Кіеў, Маскву, Кітай і ЗША ў пачатку ліпеня. Ягоныя візіты пачаліся адразу пасля пачатку старшынавання Вугоршчыны ў Радзе Еўразвязу. Еўракамісія і Еўрарада яшчэ да пачатку візіту Орбана ў Расею распаўсюдзілі заявы, што ён не мае ніякага мандату ЕЗ на вядзенне перамоваў з Крамлём. Таксама, зазначае Жозеп Борэль, праз адную дзяржаву усе астатнія краіны Еўразвязу месяцамі не могуць дасягнуць згоды наконт разблакавання сродкаў Еўрапейскага фонду міру, з якога фінансуюцца пастаўкі зброі ва ўкраіну. Паводле еўрапейскіх медыяў, менавіта Вугоршчына чарговы раз блакуе вылучэнне больш як 6 мільярдаў еўраў на вайсковую дапамогу Кіеву. Віцэ-прэзідэнтка Злучаных Штатаў Амерыкі Камала Гэрыс заручылася папярэднім падтрыманнем дастатковай колькасці дэлегатаў, якія будуць галасаваць за вылучэнне кандыдата на пасаду прэзідэнта ад дэмакратычнай партыі. Паводле падлікаў агенцтва Reuters, на вечар панядзелка Гэрыс атрымала падтрыманне больш як 2600 дэлегатаў. Для намінацыі ж неабходна 1976 галасоў. Гэтыя лічбы не ёсць канчатковымі, а падтрыманне не азначае афіцыйнай намінацыі. Дэлегаты ўсё яшчэ мусяць прагаласаваць на з'ездзе партыі, што распачнецца 19 жніўня ў Чыкага. Пры гэтым Гэрыс ужо ўсталявала свой асаблівы рэкорд. Яна сабрала $81 мільён за першыя 24 гадзіны пасля таго, як Джо Байден выйшаў з выбарчай гонкі і падтрымаў віцэ-прэзідэнтку. Дэмакратычная партыя абвесціць свайго кандыдата на прэзідэнцтва да 7 жніўня. Пра гэта паведамляе тэлеканал CNN. Сёння Гэрыс фактычна распачне сваю кампанію, калі наведае штат Вісконсін. Далей у планах Арызона, Джорджыя, Мічыган, Невада і Пенсільванія. 2 медалі для беларускіх спартоўцаў на Алімпіядзе. Такі прагноз аўтарытэтнага спецыялізаванага часопісу Sports Illustrated. Паводле прагнозу 17 беларусаў, якія будуць выступаць у Парыжы ў нейтральным статусе, на п'едэстал падымуцца пераможца мінулай Алімпіяды ў Токіо, батутыст Іван Літвіновіч. Яму прагназуюць гэтым разам срэбра, ды тэквандыст Георгій Гурцыеў, якога журналісты назвалі галоўным прэтэндэнтам на золата. Сярод 15 нейтральных атлетаў з Расіі аўтары прагнозу патэнцыйных медалістаў не знайшлі. Тым часам беларускія весляры выступяць на Алімпіядзе на арэндных лодках. Іхны інвентар не даехаў да Парыжу праз забарону ўвозу ў Еўразвяз лодак. Алімпійскія гульні стартуюць у сталіцы Францыі ўжо найбліжэйшую пятніцу, 26 ліпеня. Будуць разыграныя 329 камплектаў медалёў у 32 відах спорту. Беларускія весляры-акадэмісты Яўген Залаты і Тацяна Клімовіч пачнуць свае кваліфікацыйныя заезды ўжо ў суботу. І гэта ўсе навіны на гэтую хвіліну. Пра развіццё падзеяў распавядуць мае калегі ў вечаровым інфармацыйным эфіры Белсату. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага большая колькасць гледачоў. Я ж на гэтым з вамі развітуюся. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.